Аўтастопам па галактыцы сёння ў тэрытарыяльным цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва чыгуначнага раёна Гомеля прайшло свята для асаблівых дзяцей. Для наведвальнікаў цэнтра падрыхтавалі падарожжа па касмічных станцыях, канцэрты і шоў мыльных бурбалак. На мерапрыемства завіталі нашы карэспандэнты. Свята тут чакалі цэлы год, рыхтавалі нумары, рэпетыравалі, шылі касцюмы. Дзень выдаўся вельмі спякотным, але пад кронай дрэў гэтага бадай што не адчувалася. Затое эмоцыі ў дзяцей былі насамрэч вельмі гарачымі. Яны падпявалі, падтанцоўвалі і шчыра радаваліся святочнай атмасферы. Аддзяленне дзённага і кругласутачнага знаходжання дзяцей-інвалідаў больш вядомае пад назвай «Майская кветка». Яго кіраўніцтва і супрацоўнікі ўсё робяць для таго, каб якасць жыцця сем'яў, якія выхоўваюць асаблівых дзяцей, палепшылася. Родители, которые воспитывают деток и молодых людей с тяжелыми ограничениями, могут оставить на короткое время, обычно на неделю раз в месяц, и этой услугой они пользуются постоянно. И таким образом в течение года мы сопровождаем порядка 80-90 семей. Под опекой отделения каля 100 семьев, которые выховывают детей с особливостями психофизического развития. Самому маленькому наведвальнику 3 года, старейшему 31. Это место для их батьков – соправдное воротование. Майский цветок очень важен. Есть куда детям прийти и себе реализовать свои. Потому что в каждом человеке с рождения заложены творческие способности. И нужно обращать внимание не на то, что, ну, не на их болезнь, а на то, что они могут сделать. Это очень важно. Важны накірунак работы суправаджэння моладзі. Юнакі і дзяўчаты, якія скончылі дапаможную школу альбо карэкцыйны цэнтр, прыходзяць сюды штодзень на заняткі, у тым ліку па развіцці розных сацыяльных навыкаў. Зараз у такой групе 20 маладых людзей. Марына Джала, Евгенія Кухаронак, Ігар Марышчанка, Тэлерадыёкампанія Гомель.